Хвалёны Иисус Христос, я салезянин, ксёндз Павел, святар. Распазнанне майго паклікання адбывалася падчас маіх студэнцкіх гадоў. У той час я сустрэўся з салезянцамі, з сёстрамі-салезянкамі, якія аб'явіліся ў нас у Мінску, а менавіта ў Серебранцы. І праз іх падыход, праз іх зацікаўленасць да маладога чалавека, таму што для мяне святар, законная сястра, это было штосьці касмічна далёкае, недасягальнае, боскае штосьці. Я сябе лічыў вельмі далёкім і недастойным, калі так можна сказаць, размовы і кантакту з гэтымі асобамі. Яны гэтую дыстанцыю паменшылі сваім падыходам, сваёй зацікаўленасцю, сваёй усмешкай, сваёй якосці такой чалавечнасцю і прастотой сапраўды распаўлілі вось гэтае пытанне. А можа і я вось так бы хацеў на это служыць і прысвяціць у такі спосаб сваё жыццё. Таму дзесьці вось адтуль, ад прыкладу канкрэтных святароў і сясцёр распачаліся гэтыя думкі, а пасля як так закруцілася ўсё падчас універсітэцкіх гадоў, падчас тых 5 гадоў навучання, гэтая думка мяне не пакідала, і пасля напрыканцы яна вось так дазрэла, так і стала канкрэтным так, пайду паспрабую, хачу таксама як салезянец дапамагаць моладзі і ў такі спосаб радасны, шчаслівы, так, па прыкладу святого Яна Боского, вось менавіта забаўляць маладыя душы. Так, я скончыў вышэйшую адукацыю, маю скончаны Беларускі інстытут правазнаўства, недзяржаўны інстытут правазнаўства, так, вось заўсёды з дзяцінства марыў быць Робін Гудам, тым, хто абараняе іншых. Ну і так мне падалося, што праз адвакацкую дзейнасць, праз знанне права магу яксьці дапамагаць людзям, таму маю скончаную гэту адукацыю. А ці абавязкова адукацыя вышэйшая для святара, у сэнсе светская вышэйшая адукацыя, яна не абавязкова, хоць часта раіцца. Вось адукацыя, каб святар ўжо, скажам так, прыходзіў, можа, з пэўным якімсьці жыццёвым вопытам, наведальнік, каб мець такі шырэйшы трошку разгляд на гэтае жыццё. Звычайна кожны святар і законнікі таксама вось апарнаюць і носяць свае хабіты, так вось, альбо сутаны, гэта чорнае адзенне, якое носім мы таксама, вось як салезяне. Ну, на кожны дзень так мы карыстаемся гэтым, але ёсць таксама і моманты, калі зразумела мы дзесьці без сутаны, так, калі мы займаемся спортом, калі мы, можа, гуляем якісьці ў гульні, ездзім на ровары, там, выконваем якусь працу, зразумела, спім. Некаторыя, можа, пытаюцца, ці мы таксама спім у сутанах. Не, пераапранаемся, спім як нармальныя людзі, таму не перажывайце. Звычайна святар, як і ўсе нармальныя людзі, так, можа спавядацца ў другога святара, таму гэта нармальная практыка. Але калі ёсць патрэба такая і ў выключных сітуацыях таксама, можа спавядацца і ў біскупа, альбо нават часам ёсць такая неабходнасць, што толькі да біскупа, але такія выключныя сітуацыі, якія запісаны ў праве кананічным. У некаторых краінах святары, законнікі так вось атрымліваюць пэўную аплату, як звычайныя людзі светскія. В нашай краіне гэтага няма, таму мы ўтрымліваемся з таго, што нам людзі прыносяць ахвяраванне. Так, тое, што ахвяруюць людзі, з таго мы жывем. Звычайна, нармальна, як і кожны просты чалавек, святар мае права на адпачынак, канешне, маем і мы гэтую магчымасць. Не заўсёды атрымліваецца, але стараемся. Прабачце, але не знайшоў такога дакумента, дзе вызначана дакладна, колькі разоў гэта можна рабіць. Але я думаю, нармальна, як і кожны дзіця, кожны сын альбо кожная дачка так вось прыязджае да сваіх бацькоў, так і мы па магчымасці шукаем гэты час, каб быць разам з імі, пакуль яны яшчэ ёсць жывыя. Таму магчымасць ёсць. Галоўнае, каб гэта не шло, скажем так, у канфлікце не было з тымі абавязкамі, якія выконваем мы як законнікі, як браты. Навучанне законніка, салезянца законніка адбываецца на працягу 10 год, таму гэта такі, скажем, вось стандартны перыяд. Часам можа быць на год зменшаны, альбо
на некалькі гадоў павялічым. Ну, такая сярэдняя дарога, стандартная, это 10 гадоў. Цэлібат – гэта дар. Напэўна, гэта дар для ўсяго касцёла, гэта дар для чалавецтва, гэта дар, які адначасова з'яўляецца сведчаннем менавіта святарскага законнага жыцця. Это жыццё, скажем так, без жонкі, без дзяцей, так, вось у чысціні, у адданасці толькі Богу. Менавіта праз жыццё ў цэлібаце законнік святар адлюстроўвае самого Хрыста. Гэта вялікае сапраўды пакліканне, якое па-рознаму атрымліваецца дзесьці несці, але як бы не было, гэта вось знак сакраментальнага адзінства з Хрыстом. Так, тое, што менавіта гэты Богу пасвечаны чалавек, святар, законнік, так, вось праз гэта сведчыць людзям аб гэтым адзінстве з Хрыстом, паказвае эту еднасць з Богом, ягоныя адносіны, так, і гэта мае быць у пэўны спосаб такая надзея, заахвочванне, таксама прыклад, так, як з Богом гэтыя адносіны будаваць. Чым адрозніваюцца салезяне законнікі ад дыяцэзіяльных святароў? Ну, тым, што перш за ўсё мы маем свае шлюбы, так, шлюбы, якія мы складаем, гэта чысціні беднасці і паслухмянасці, так, як і іншыя монахі, законнікі, таксама Богу пасвечаныя людзі. Другое, мы жывём у супольнасці. Што такое жыць у супольнасці? Гэта не жывём паасобку, так, а нас звычайна там дваіх, траіх і болей, нават так, і сёння вялікія супольнасці у нашых законных дамах. А трэця, гэта таксама харызма, якая нас яднае, нас законнікаў, і канкрэтна наша харызма, гэта харызма святога Яна Боска, кожнага ордзена, у кожнай кангрэгацыі яна свая. Так. І чацвёртае, можам сказаць так, што яшчэ нас вылучае як салезіянаў, так, ось як законнікаў, гэта тое, што мы не адны, мы жывём у вялікай салезіянскай сям'і. Гэта салезіянская сям'я складаецца са шматлікіх галін, так, жаночых, мужчынскіх, светскіх, таксама, так, это сапраўды вельмі вялікі калектыў, калі так можам сказаць, ва ўсім свеце, але коранем якога з'яўляецца святы Ян Боска ў яго пачынанні. Звычайна, што падабаецца, калі б не падабалася, я б тут не сядзеў, не запісвалі б гэта відэо, так, то, што не заўсёды бывае лёгка і ўсё прямо так «Вау! Ура! Алелюя! Ідзём наперад!» Так, заўсёды так бывае, бываюць цяжкасці, але звычайна гэта шлях той, які я сабе выбраў і які мне падабаецца, і спадзяюся, што камусь таксама яшчэ будзе падабацца. Дзякуй вялікі за цікавыя, трошку, можа, нават такія каверзныя пытанні. Вось, рады быў адказаць на іх і спадзяюся, што для кагосьці гэта будзе карысна. З Богам! Вітанне ад усёй нашай салезіянскай супольнасці!